вярталіся да хаты. Каля кватэры на першым паверсе сядзеў нейкі дзіўны звярок. Спачатку мы нават не зразумелі, хто гэта, таму што жывёла стаяла на задніх лапах, абапіраючыся на сценку. Гэта аказалася кацяня. Мама папрасіла перанесці яго у іншае месца. Бо на першым паверсе жыў злы сабака і мог яго разарваць. Яшчэ праз 2 гадзіны яна дазволіла забраць яго ў кватэру. Мы дамовіліся, што яна пажыве ў нас, пакуль мы не знойдзем гаспадароў. Жыве ў нас 2 год. Гэта котка. І завуць яе Рыска.